Машэнскі саўдзельнік злачыннага рэжыму Лукашэнкі? Спадар Ракіцкі, скажыце, калі ласка. Машэнскі Аляксандр. Не, можаце не пісаць, проста да или не, і ўсё. Саша Кнарович не даст соврать, мы с ним когда пересекаемся, а мы же с ним как бы, да, это знакомы еще до всех революций там и так далее. И он всегда говорит, что ты знаешь, вот какими-то вещами я не согласна, но с тобой я сяду лепить страну, потому что ты умный. Добры дзень, паважаныя сябры. Сёння вырашыў падзяліцца з вами вельмі цікавым відэа, якое мне даслаў адзін з падпісантаў, за што яму вялікі дзякуй. І гэты відос я з задавальненнем пакажу вам дзеля поўнага разумення сітуацыі, якія існуюць, напрыклад, вядомыя прадстаўнікі дэмсілаў, зноўку узгадаем, што такое каардынацыйная рада і якія дэлегаты тамака прадстаўленыя. Завошта мы змагаемся і як прыйшлі ў той пункт, у якім зараз знаходзімся, дзякуючы такім дзеячам апазіцыі, як той дэлегат, дэлегатка, якую я зараз пакажу. Паглядзіце і ацаніце. Ну а калі у Тацяны Мартынавай ёсць хоць бы пару выбаршчыкаў, ну, хто рэальна за яе галасавалі ў траўні мінулага года, напішыце, калі ласка, каментары. Чаму вы падтрымліваеце яе пазіцыю, ці былі вы рэпрасаваныя і ці працуеце на рэжым у дадзены момант. А зараз увага, асцярожна, шок-кантэнт. Сегодня как-то странно звучит, но даже Тертель в каком-то смысле на нашей стороне. В том смысле, что он за независимость Беларуси от Кремля. И это правда. Адышлі ад шоку. Пазней я не сёння абавязкова распавяду вам, як гэтыя дзеячы дэмсілаў дайшлі да гэтага. А зараз, калі ласка, паглядзіце, як Тацяна Мартынава, цешча памочніка Кавалеўскага, абараняе рыбнага караля, ці то сябра сям'і Кавалеўскага, ці то партнера. Нагадаю, што Тацяна таксама дэлегат каардынацыйнай рады. Ну але ж Тацяна Мартынава не вінавата, што матуля Валера Кавалеўскага чалец партыі «Адзіная Расія» і сяброўка Машэнскага, ну или партнерка. Что там у нас? Женя, открываю твое сообщение. Матахари спрашивает ваше мнение насчет борьбы Петрухина КС и Машенского. Ольгу Каштанову тоже интересует Бульба-Срач. Матахари, Ольга Каштанова, постоянные наши зрители. Прежде чем мы перейдем к последней теме, я все-таки отвечу на этот вопрос. Раз уж все-таки есть такой запрос, хотя я не собиралась это делать. Понимаете, мне очень сложно, да не обидятся на меня многие. Мне очень сложно комментировать ситуации, которые я не проработала до конца. Не проработала почему? Потому что на данный момент есть более важные вещи, на которые я погружаюсь. Ситуация с Машенским и Петрухиным ничего, кроме говносрача, не несет. Я к чему это вам говорю? Первое и важное. Здесь я поддержу Сашу Кныровича, пост которого я прочитала в Фейсбуке, когда он, в общем, достаточно большим лонгридом объяснил, почему наезжать на Машенского – это тупо. Смотрите, сейчас от того, что представители Координационного совета, демократические силы будут сраться друг с другом и, не имея возможности дотянуться до Лукашенко, дотягиваться до кого-то другого, друг до друга, до каких-то нейтралов, до каких-то людей, которые, может быть, были там на одной позиции, потом ее поменяли. Если мы будем идти по этому пути, а по этому пути прекрасно шагает российская оппозиция, мы просто друг друга уничтожим. Поэтому я максимально в этом не участвую. Когда я слышу от пацанов за гаражами: «Убейте Азарова, Ракицкого, там еще кого-то, всех бывших силовиков», но при этом они продолжают работать с Белполом, тоже бывшими силовиками, то у меня нестыковочка. Потому что для меня это блядство. Извините, вещи называю своими именами. Когда Еще раз повторюсь, может быть, кто-то пропустил. Рассылочка одного актора демократических сил считается предательством против белорусов, а другого уважаемым поступком, то для меня это тоже называется этим волшебным словом. И по-другому я не мыслю. Я не могу повлиять прямо вот так на 100%. Но я хочу, чтобы вы понимали. Вы спрашиваете мое мнение. Мое мнение такое. Петрухину не хрен делать. Понимаете? І такія вось рэчы кажа чалавек, які знаходзіцца ў Кіеве і удзельнічае ва ўкраінскім прапагандысцкім тэлемарафоне. Удзел у інаўгурацыі Лукашэнкі ў 2020, падтрымка вайны, праца на акупаваных украінскіх тэрыторыях, а таксама крыша ФСБ Расіі — для Мартынавай усё гэта акей. А вось паседжанні Каардынацыйнай рады, дзе група дэлегатаў выносіць свае рэзалюцыі, яна завес рачамі. Ну што ты зробіш? Палітык ад Бога, калега Аляксандра Кныровіча па «Інфапойнту», штатная блогерка Франака Вячоркі, у задачы якой уваходзіць зазываць беларусаў на ўсе запар мерапрыемствы накшталт «Годныя лепшага» ці «Новая Беларусь». Нічога асабіста супраць Тацяны Мартынавай не маю. Люблю вясёлых людзей. Люблю, дарэчы, вясёлых людзей. А сёння наўпрост нагадваю і паказваю вам аблічча, так бы мовіць, новай дэмакратычнай Беларусі. Чалавека, які прадстаўляе беларусаў. Беларусаў, а не Машэнскага. Палітычная блогерка і грамадская дзеячка, голас беларусаў ва Ўкраіне. Тацяна Мартынава, пад вашыя апладысменты. Але мы ўсё роўна пераможам. Ён быў натхнёны і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў: «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім.